Наколькі я разумею, гаворка вядзецца пра расійскія дроны типу «Шахед». Я нагадаю нашим гледачам, што гэты дрон мае боегаловку в некалькі десяткаў выбухоўкі, кілаграм. І ён, безумоўна, уяўляе сабой небяспеку, так как при траплянні такого дрона, ну, напрыклад, пяціпавярховы будынак, там можа абрынуцца цэлы пад'езд, ці нават два пад'езда. Гэта все подыхі вайны. Гэта подых вайны, які, на жаль, набліжаецца да Беларусі. Мы бачым, з кожным месяцам гэта інтэнсіўнасць узрастае. І да гэтага прывяла да безглуздая і авантурная палітыка Лукашэнкі, які фактычна вцягнуўся ў гэты канфлікт разам з Пуцінам. Гэта небяспечна для грамадзянскага насельніцтва, тым больш я разумею, што рэжым ніякім чынам і не папереджае пра такую небяспеку. Ёсць некалькі версій, як наогул гэтыя дроны залетаюць в Беларусь. І мы можам толькі здагадвацца на праўдзівай версіі. На сённяшні час, што можна дакладна канстатаваць, гэта наступствы вайны, гэта наступствы атакі Расіі, ці ёсць у іх на мэце, каб яны адмыслова залеталі в Беларусі. Можа быць і такое, таму што мы ж бачым, адзін дрон пералецеў всю Беларусь і упаў у Латвіі. Дарэчы, з-за гэтага латвійцы зараз узмацнілі супрацьпаветраную абарону па сваіх межах з Беларусю, в Латгаліі. Некаторыя эксперты кажуць, што это можа быць дзеянне украінскіх сродкаў радыёэлектроннай барацьбы. Ну, я дакладна не магу сказаць, якая з гэтых версій праўдзівая. Мне здаецца, найбольш верагодна, што в гэтых дронах адразу закладзены такі палётны маршрут, і яны ідуць на Беларусь. Уже з якой мэтай? Каб потым быў там умоўны ў рэжыме казус белі у дачыненні да Украіны, ці, можа быць, яны такім чынам неяк выпускаюць такую дымовую завесу, што, глядзіце, Пуцін і Лукашенко неузгоднена ведуць гэтыя баявыя дзеянні, і як бы у Лукашэнкі, щоб пашыралась поле для манёвра з Захадам. Ну, тут можна толькі спекуляваць на гэту тему, тому што дакладна мы, можа, даведаемся пасля сканчэння баявых дзеянняў. Я могу засведчыць, што на 24 год, параўнанне з 22 годам, кардынальна Украіна меняе свои падыходы і меняе свою стратэгію, тактику вядзення вайны. Мы бачым перенесенне баявых дзеянняў на тэрыторыю краіны-агрэсара. Я думаю, што Украіна готова на любые дзеянні в оборону своей незалежности и суверенитета. И я б так на месте диктатора зухвала себе не вел. Еще раз нагадаю, Украине на сённяшні час уже есть чим отказать, и мы бачим, насколько далеко вглубь б'е украинская зброя, вглубь России.